Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, интенция этой святой имши, молимся за померлого Мар'яна Новосельского, 7 днів після смерті. Нехай Христос Пан одарить його радостью життя вечного. Так само в молитвах наших успомним про заступництво святого Яна Мария Вианея, попросим Божьего благословения, опеки Богородицы, Мати Святоров, здоровья и святости для нашего проборща, ксенза Игора. Перепросим Бога, сегодня Святый Костел католицкий отзначає успомин святого Яна Мария Вианея. Ведаем, что этот образ у нас есть у алтары, возле этих святых. Невеличкий образ, это святый Ян Мария Вианей, покровитель святоров, проборщ, колісті жив у Франції, був вельми заслужений, вельми побожний проборщ, доволі цікава історія його життя. Перепросим Бога за наши грехи, чтобы мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу заусюди Панну Марію, усіх аньолов і святих, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога на. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся, усемогутный, милосердный Боже, Ты одарил святого Яна Марию Вианея полымянным жаданием служить справе избавления душаў. Просим Тебе праз Его заступництво дай нам ласку, каб мы по Его прикладу христианской любовью здобывали для Тебе наших братов и сестер, и разом с ним досягнули вечной славы праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого Бог, праз усе веки вечные. Амен. Сідайте. Читання книги Лічбаў. У тыя дні сыны Ізраіля казалі: «Хто дасть нам мяса пад'есці? Мы ўспамінаем рыбу, што ели ў Егіпце задарма, агуркі і дыні, пер'і і галоўкі цыбулі і часнака. А цяпер сасмагла душа наша, і вочы нашы не бачаць нічога апроч манны». Манна ж была падобная да насення карыяндру і выглядала як смалістая камедь. Людзі выходзілі, збіралі яе, потым малолі ў жорнах або таўклі ў ступах, гатавалі яе ў катлах і рабілі з яе ляпёшкі, якія нагадвалі смак печыва на алеі. Калі ўначы раса выпадала на лагер, выпадала на яго і манна. І пачуў Майсей, як наракае народ у сем'ях сваіх, кожны каля ўваходу да сваёй палаткі. І моцна запалаў гнеў Пана. І Майсей таксама засмуціўся і сказаў Пану: «Чаму ты кепска выходзіш са сваім слугою? Чаму я не знаходжу прыхільнасці ў вачах тваіх? Чаму ты ўсклаў на мяне цяжар усяго народа гэтага? Хіба я зачаў увесь народ гэты і нарадзіў яго, каб ты казаў: як карміцелька носіць немаўля, нясі яго на руках сваіх на зямлю, якую ты абяцаў яго продкам? Адкуль у мяне мяса, каб даць усяму гэтаму народу? Яны плачуць перада мною, кажучы: дай нам мяса пад'есці. Я не магу адзін несці ўвесь гэты народ, бо ён занадта цяжкі для мяне. Калі ты робіш гэтак са мною,
то лепш забі мяне, калі я знайшоў прыхільнасць у вачах Тваіх, каб мне больш не бачыць нядолі сваёй. Гэта Слова Божае. Спявайце Богу цвярдыні нашай. Спявайце Богу цвярдыні нашай. Але народ мой не слухаў голасу майго, і не згадзіўся Ізраіль са мною. Таму я пакінуў іх дзеля ўпартасці іхніх сэрцаў, няхай ходзяць паводле сваіх задумаў. Спявайце Богу цвярдыні нашай. Калі б мой народ мяне паслухаў, калі б Ізраіль хадзіў маімі шляхамі, я хутка пакарыў бы ворагаў іхніх і павярнуў бы руку сваю супраць іх прыгнятальнікаў. Спявайце Богу цвярдыні нашай. Ненавіснікі Пана ліслівілі б яму, а іх пакаранне трывала б вечна. Я карміў бы іх найлепшай пшаніцай, насыціў бы іх мёдам са скалы. Спявайце Богу цвярдыні нашай. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Не хлебам адным будзе жыць чалавек, але кожным словам, што выходзіць з вуснаў Божых. Аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час, калі Езус пачуў пра смерць Яна Хрысціцеля, ён асобна адплыў адтуль на чоўне ў пустыннае месца, а натоўпы людзей, пачуўшы гэта, пайшлі за ім пехатою з гарадоў. Выйшаўшы з чоўна, Езус убачыў вялікі натоўп людзей і злітаваўся над імі. І аздаравіў хворых іхніх. Калі ж настаў вечар, ягоныя вучні падышлі да яго і сказалі: «Пустыннае месца гэта, і гадзіна ўжо позняя. Адпусці народ, каб яны пайшлі ў вёскі і купілі ежы сабе». Езус сказаў ім: «Не трэба ім ісці, вы дайце ім есці». Яны ж кажуць яму: «У нас тут толькі 5 хлябоў і 2 рыбы». Ён сказаў: «Прынясіце іх мне сюды». Пасля ён загадаў народу сесці на траву, узяць 5 хлябоў і 2 рыбы, паглядзеў на неба, благаславіў і, паламаўшы, даў хлеб вучням, а вучні народу, і елі ўсе, і насыціліся. І з кавалкаў, што засталіся, сабралі 12 поўных кашоў. А тых, хто еў, было каля 5000 чалавек, не лічачы жанчын і дзяцей. Гэта слова Пана. Сядьце, калі ласка. Калі мы разважаем над жыццём святога Яна Марыі Віянея, паважаныя, мы ведаем, што ён жыў канец, першая, другая палова 19 стагоддзя. Ситуація, это французскі святар. Ситуація даволі складаная. Пасля канца 18 стагоддзя, калі адбылася так званая французская рэвалюцыя, якая нішчыла касцёл, і, можам сказаць, амаль што, не то што амаль што знішчыла, але моцна знішчыла касцёл. Французская рэвалюцыя, было забіта шмат біскупаў, святароў, законнікаў, законніц, былі разбураныя касцёлы, нават у саборы Парыжскай Маці Божай. Нават на алтары гэтага сабора былі чыненыя здзекі. Быў збясчэшчаны гэты алтар сабора, было разбурана, раскідана ўсё, што маглі раскідаць. Так называемыя рэвалюцыянеры. То есть бачым, што у іх была заўсёды мэта старое разваліць, а новае забыцца, збудаваць. Альбо збудаваць абы што. Поэтому так сталася, як сталася. І 19 стагоддзя было поўнае вайны ў Францыі, і вайна, і памятаем, Наполеона, потом яшчэ іншыя.
іншыя войны былі. І, напэўна, вера людзей слабела, было не шмат святароў. І святы Ян Марыя Віяней, які вучыўся, даволі складана яму давалася навука ў духоўнай семінарыі, быў высланы біскупаў на такую маленькую парафію, бо быў слабы здароўем і па-рознаму падыходзіў, не так па-рознаму навука давалася, ведаў было. І ён што першае, што зрабіў, калі прыехаў у парафію, дзе амаль што нікога не было ў касцёле, стаяў касцёл, які развальваўся амаль, вернікаў не было нікога. Ён першае, што зрабіў, пашоў, хадзіў маліцца. І што зацікавіла вернікаў у ім? Зацікавіла, што ён робіць у касцёле, чаму так доўга свет гарыць у касцёле. І яны малітваю святога Яна Марыя Віянея яны пачалі патроху прыходзіць. І гэта было самае потом сталася самая жывая парафія у Францыі. Не толькі жывая парафія, але вось гэтая парафія, малітва святога Яна Марыя Віянея аднавіла ўсю Францыю. Жыццё рэлігійнае Францыі. Да яго прыходзілі паслухаць тыя простыя казанні, нават біскупы з розных канцоў. Шмат людзей прыходзіць убачыць вось гэтага святога чалавека, які аддаваў сваё жыццё і самого сябе да збаўлення людзей, збаўлення душаў і сваё збаўленне. Дарагія, з часам, калі святы Ян Марыя Віяней памёр, ён даволі хутка быў абвешчаны святым і сёння з'яўляецца пакравіцелем святароў, асабліва пробаршчаў. Яго заступніцкая малітва прыносіць шмат ласкаў Божых для парафій, калі парафія моліцца. Гэта вельмі добра, бо малітва – гэта аснова нашага жыцця рэлігійнага тут, дзе б мы не былі. То есть аснова нашага жыцця – гэта малітва. Мы знаходзімся тут дзеля малітвы, дзеля таго, каб шукаць нейкага вялікага заступніцтва паміж Богам і чалавекам, паяднання паміж Богам і чалавекам. Мэта, да якой Христос звяртаецца да нас: навяртайцеся і паверце ў Евангелие. Нічога іншага Христос не гаварыў, але змяняйце вашае жыццё на лепшае, але паверце, у Евангелие сапраўды гаворыць тое, што павінна, што было, што ёсць і што будзе адбывацца. Евангелие заўсёды актуальнае, Евангелие не можа устарэць. Евангелие аднаўляецца кожным годам усё больш і больш у душы чалавека. І мы павінны вось гэта моцна у нашай штодзённасці усвядоміць. Бачым, Езус Христос, які сёння павучае народ, прыйшлі людзі да яго. Ён бы сказаў: адыдзіцеся, вот я вось тут змучаны, я вось заклапочаны смерцю Яна Хрысціцеля, майго папярэдніка. Але Христос далей павучае, змілаваўся над народам, павучае. Мала што змілаваўся, кажа вучням: вы дапамажыце ім. Не толькі павучайце, але вы таксама дапамажыце ім з Божым благаслаўленнем атрымаць хлеб штодзённы, пра які кожны з нас моліцца ў малітве «Ойча наш». І бачым, вось гэтае цудоўны пасілак, цудоўны корм, які дае Христос, ламае хлеб, які не закончваецца. І бачым, што і гэтая рыба не закончваецца, і ўсе наеліся, ўсе спажылі. 5 хлябоў і 2 рыбы – гэта як сімвал сакраментаў святых, якімі Христос корміць касцёл сёння, і ўвесь народ верны, люд верны. Гэта духоўны пажытак, духоўны корм, які мы спажываем у сакраментах святых, дае нам не толькі жыццё часовае, але дае нам таксама і жыццё вечнае. Вось да гэтага схіляе нас разважанне над сённяшнім Евангеліем. Поэтому, дарагія браты і сёстры, няхай вобраз святога Яна Марыя Віянея, яго прысутніцтва
у нашым касцёле, у нашай парафіі заўсёды будзе з намі, заўсёды дапамагае нам лепей, глыбей зразумець нашую веру і перамагчы ўсе цяжкасці, якія прыходзіцца нам спатыкаць на нашым зямным шляху. Няхай Бог усемагутны нас благаслаўляе. Амен. Пра заступніцтва святого Яна Марія Віянея, прэзбітара, узнесём да Божага трона нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён нястомна абвяшчаў вернікаў, што Еўхарыстыя з'яўляецца цэнтрам хрысціянскага жыцця. Цябе просім. Молімся за ўсе парафіяльныя супольнасці, каб згодна з згодай і любоў учаніла іх сапраўднай хрысціянскай сям'ёй. Цябе просім. Молімся за ўсіх прэзбітараў, каб яны служылі вернікам так, як святы Ян Віяней. Цябе просім. Молімся за тых, хто не мае адвагі прыступіць да сакраменту пакаяння, каб яны паверылі ў тое, што Бог іх любіць і гатовы прабачыць ім грахі. Цябе просім. Молімся за памерлага Мар'яна Новасельскага. Няхай Христос, прабачыўшы ўсе яго грахі і правіны, увядзе ў радасці нябеснага валадарства. Цябе просім. Таксама вернікі просяць нашай парафіі заступніцтва святого Яна Марія Віянея і просяць Божага благаслаўлення, апекі Багародзіцы, Маці святароў, здароўя, святасці для пробаршча, для мяне. Няхай Пан Бог благаслаўляе. Дзякую вам за малітву. Гэта, мне так і кажуць шчыра, сапраўды дзякую, бо малітва на это найбольш, што нам патрэбна ў штодзённасці. Цябе просім. Святла Духа Святого для тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў. Цябе просім. Няхай Пан благаславіць людзей несправядліва пакрыўджаных, несправядліва асуджаных. Няхай Пан благаславіць таксама людзей церпячых на розныя хваробы ці на розныя нешчасці, якія спаткалі іх у іх штодзённым жыцці. Просім для іх здароўя. Бо сёння Христос таксама прыносілі да яго людзей хворых, церпячых, і Христос аздараўляў іх. Пагэтаму молімся пра заступніцтва святого Яна Віянея, молімся пра заступніцтва святого Фабіяна для ўсіх хворых, церпячых, для людзей, якія трапілі ў няшчасці у штодзённасці сваёй. Цябе просім. Няхай Пан благаславіць нашых ахвярадаўцаў. Асабліва малюся за Александра, прашу для яго благаслаўлення, патрэбных ласк для яго спраў, у яго патрэбах, клопатах. Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб мы давяралі Божай міласэрнасці і заўсёды вярталіся да нашага Айца. Цябе просім. Божа, выслухай нашыя малітвы і праз заступніцтва святого Яна Марыі Віянея дары нас духам сапраўднага пакаяння і дапамажы нам заставацца вернымі Тваей волі. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Сядайце, калі ласка.
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу и ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Ласкавый Боже, прими дары, які мы принесли на Твой алтар у день успомину святого Яна Марии Вианея. Праз гэтую святую ахвяру отпусти нам грахи и веди нас до небесной славы праз Христа Пана нашего. Amen. Pan z wami. Угору серці. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Мы з радасцю аддаем пашану святому Яну Марыі Віянею, якога Ты даў як адданага пастыра для свайго народа. Прыкладам яго пабожнага жыцця Ты нас узмацняеш, яго словамі нас павучаеш, а праз яго заступніцтва нас атуляеш нас Тваей апекай. Таму з анёламі ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы. Свят. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне. Образ Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целом і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсці, чакаючага другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі. Найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апостоламі Тваімі слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, святым Казімірам, святым Янам Марыя Віянеем, благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будь ласкавы мацаваць у веры, любові касцёл Твой
які пілігримує на зямлі са слугою Твоїм папам нашим Львом XIV, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленим. Будь милостивый до просьбу этой семьи, яка по Твоей воле стоит перед Тобою. О добройче, ласкаво з'єднай з собою всіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов і сестер, і всіх, хто в ласці Твоей дошел з этого світу, милостиво прими володарство Твое, где и мы сподеемся быть, каб разом з ними завсюди радоваться Твоей хвале праз Христа Пана нашого, з якого дорваєш світ усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и в Христе, Табе, Боже Ойче, всемогутный в едности Духа Святого, уся пошана и хвала праз усе веки вечные. Аминь. Памятаючи збавенные заповеди Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші. Да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи престя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое володарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа, нехай допоможе нам, приймаючим його, досягнути життя вічного. Баранку Божию. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословлений, я покликаний на вечеру ягоною. Пане, я не вартий, каб ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Тіло Христа нехай заховає мені на життя вічне. Амин. Або слуга вірний і розумний, якого Господар поставив над слухами своїми, давати їм спожиток у відповідний час.
Молимся. Усемогутный Боже, в день святого Яна Марии Вианы, Ты узмацнил нас на святой гостине, обновил мацуй наши духовные силы, каб мы заховали непорушным дар веры и шли шляхом збавления праз Христа Пана нашего. Амен. Святый Архангеле Михалия, бережи нас у змаганні. Будь нам обороною, супраць спокусаў і пастак злого духа. Покорно просим, нехай яго знішчыць Пан Бог. А Ты, князю войска небесного, моцаю Божою, скинь у пекла сатану і іншых злых духов, на згубу душаў снують по свете. Амен. Пан з вами, нехай благословить вас Бог Усемогутный Отец, и Сын, и Дух Святый. Идите в супокои Христа. Обіяние наш чудотвор.